Прывітанне ўсім, хто тут ёсць, каго няма, хто далучыцца пазней. У эфіры Відзік, стрыбай Відзіка, з вами за мікрафонам Віталій Ляхновіч. Сёння я хачу прадэманстраваць вам тое, над чым я працаваў апошні прыкладна тыдзень. Калі я даведаўся пра тое, што выходзіць эзотэрык ЕББ, я так спачатку называў гэтую гульню, правільна казаць эзотэрык эп, эзотэрычны адліў, штосьці такого кшталту, пэўна, яна павінна гучаць. Карацей, мне вельмі спадабалася стылістыка, як гэта ўсё выглядае і як яе апісвалі журналісты і тыя, хто агулам паспеў пагуляць у дэмку гэтай гульні. Што гэта такі мікс Disco Elysium і свету Тэры Пратчета. Прысутнічае гумар, няма той літаратурнасці цяжкай, якая прысутнічае ў Disco Elysium. І я падумаў, што было б няблага, калі б гэтая гульня была таксама даступная і на беларускай мове, таму што я проста захацеў яе перакласці на беларускую мову. І па выніку знайшоў варыянты, як гэта зрабіць. Яшчэ не ўсё зроблена ідэальна. Я планую, што, дакладней так скажам, асноўная частка, большасць усіх дыялогаў, надпісаў перакладзена на беларускую мову з дапамогай нейрасетак. У прыватнасці гаворка пойдзе пра GPT 5.4, найбольш сучасная перадавая мадэль, якая больш-менш някепска працуе з перакладамі на беларускую мову. У прыватнасці тут няма, як я ўжо казаў, такой складанасці тэкстаў, якая можа існаваць у Disco Elysium. Тут усё прасцей і за кошт гэтага атрымоўваецца даволі такі неблагі пераклад, і большасць нейкіх правак даводзіцца уводзіць, прыўносіць толькі калі яны тычацца ўжо непасрэдна нейкага гласарыю, нейкіх асабістых назваў, мясцовасцей, ідэалогій палітычных, яшчэ чагосьці такога. Карацей, няблага. З гэтым можна сапраўды працаваць, з гэтым можна рабіць ужо штосьці гулябельнае, што не сорамна будзе аддаць кудысьці ў паблік. Гэта версія, якая, пэўна, на вашых экранах зараз знаходзіцца. Зразумела ж, бэтка, я яе нікуды яшчэ не збіраюся выкладваць, таму што яшчэ праца ідзе, змяняюцца асабістыя назвы, змяняюцца рэгіёны, я разбіраюся ў лоры гэтай гульні, больш-менш пачаў яе праходзіць, каб лепш гэта ўсё зразумела разумець, таму што без гэтага немагчыма. Але планую, што прыкладна за тыдзень да наступнай суботы большасць нейкага гласарыя я ўжо змагу як-то усталяваць такім, якім ён мусіць быць, якім ён будзе, і далей мы паглядзім, што з гэтага агулам усяго атрымаецца. Падкажыце, як па гуку, ці чуваць мяне, ці не занадта я гучны, ці чуваць крыху музыку гульні. Яна тут даволі прыемненькая. І мы пачнем з таго, што ой, матка боска, што робіцца вось так лепш. Пачнем з таго, што будзем пакрысе занурацца ў гульню. Першыя некалькі гадзін я ўжо больш-менш нейкіх праблемаў з перакладам адлавіў, якія тут існавалі. Таму, магчыма, зразумела, што не ўсё. Магчыма, штосьці яшчэ давядзецца паправіць, але і не адзін раз, хутчэй за ўсё, яе прайсці, каб было максімальна прыблізна да ідэала, але агулам у гэта ўжо можна гуляць, гэта ўжо можна чытаць. Тут у нас ёсць гатовыя, скажем так, білды, за каго мы будзем гуляць. Ёсць клірык вучоны, не ведаю, вучоны ў гаўне мачоны, у мяне адразу такая асацыяцыя, навуковец, не ведаю. Ну, вучоны, пэўна, таксама, магчыма, перакласці. Я таксама хачу, каб вы разумелі, я не перакладчык, я не філолог, я магу дапускаць нейкія памылкі, я карыстаюся пры перакладах. Дарэчы, дзе-то трэба нейкім чынам, магчыма, дэманстраваць, як гэта ўсё выглядае. У мяне ёсць гласары, дзе збіраюцца нейкія тэрміны, імёны, мясцовасці, як каго будуць у гульні зваць, каб я і сам не заблытаўся, і каб нейрасеткам было прасцей на тым этапе, калі яны мне былі патрэбныя, гэта ўсё перакладаць. Тут таксама хачу падзякаваць хлопцам
не толькі хлопцам, пэўна, і дзяўчынам з рэзервацыі, якія зрабілі цудоўны гласарый тэрмінаў Dungeons and Dragons, якія таксама перарабіў у вось такі выгляд, таму што з ім прасцей мне менавіта тут працуецца і нейрасеткамі. І у мяне яшчэ побач адчынены, зразумела ж, вось такі сайт Вербум, дзе ёсць нейкія скланенні. Калі я ў нейкім слове сумняюся, іду першую чаргу сюды, і тут яго шукаю, і тут з гэтага боку у мяне клод-код, які займаецца тым, што, ў прынцыпе, мне памагае ў стварэнні нейкіх файлаў, унясенні правак у гласарый і агулам робіць нейкую такую чарнавую работу, у тым ліку і з гітхабам. Гітхаб — гэта сістэма кіравання версіямі, захавання версій, на якім на гітхабе, у прынцыпе, і захоўваецца зараз гэты пераклад. Вось, чамусьці на тым экране ў мяне кепска працуе, адлюстроўваецца самая гульня. Ну, добра. Як я ўжо казаў, першабытны клірык, гульня ў нас збольшага тэкставая. Тут прыкладна пад 80 000 радкоў гульнявых нейкіх тэкстаў. Гэта і тое, што вы бачыце на экранах, назвы розных рысаў нашага клірыка, за якога мы будзем гуляць. Гэта і рознага кшталту лор, энцыклапедычныя нейкія назвы, і, зразумела ж, большая частка усіх рэплік, усіх радкоў, якія трэба было перакласці, гэта ў першую чаргу тыя дыялогі, якія прысутнічаюць у гульні. Вось, вяртаемся да гатовых. Возьмем здаравеннага клірыка, у якога целасклад ажно на 17. Я спадзяюся, што гэта дапаможа нам выжыць у складаным свеце эзотэрык эп. Мудрасць 10, харызма ўсяго-то 9. Ну, такі больш-менш збалансаваны, у яго толькі выбіваецца целасклад, якім ён, дарэчы, і валодае. Целасклад — гэта цягавітасць. Вось тут ужо першая памылка, таму што цягавітасць гэта было у адным з першых варыянтаў перакладу прысутнічала цягавітасць, і яе трэба выправіць. Пэўна, падчас стрыма. Так, целасклад. Я не буду занурацца. Ён дае табе целасклад. Чакай, як там? Целасклад. Не буду занурацца ў выпраўленні. Нейкія, хутчэй за ўсё, я буду проста рабіць скриншоты, каб па гэтым скриншотам потым бачыць, што ж усё ж такі мне трэба выправіць, каб я гэта ўсё мог знайсці. Таму таксама зараз мы ў першую чаргу зробім скриншот, каб ведаць. Так, тут мы ўсё взялі. Нам трэба выбраць яшчэ нейкую плюс, максімальны плюс, інтэлект, мудрасць. Калі мы пазбавімся інтэлекту, дадамо крыху мудрасці. Азначае твою здольнасць успамінаць, захоўваць, апрацоўваць інфармацыю. Гэта твоё лагічнае сховішча і калькулятар. Табе належыць удасканальваць гэтую пульсуючую масу ў тваім чэрапе. Але навошта? Так, добра. Я не ўпэўнены, ці правільна ўкладваць усё ў целасклад, але хай будзе, таму што гэта тэставыя, скажем так, прагоны. Вітаю, мажавы суп. Выбух складнае сэрца горада, ніхто не хоча з гэтым разбірацца, таму пасылаюць цябе. Не самы абаяльны выбар, шчыра кажучы, але пры гэтым моцны, як цэгла, гатовы сустрэць саму смерць. Я так разумею, гэта за нашага целаскладу. Выконвай свае квесты ў любым парадку, не бойся рабіць цікавыя выбары і памятайце, тут пэўна на памятай трэба паправіць. Кампанія правядзе цябе з 1 до 6 ўзроўню, будзем гуляць прыкладна 5 дзён. Гэта быў доўгі шлях, каб усё гэта сабраць. Спадзяюся, вы добра правядзеце час. Гэта Крыс, менавіта ўжо сам стваральнік гэтай гульні. Прысутнічаюць, зразумела, шлакі, таму што ўсё робіцца, мякка кажучы, на каленцы. Так, размовы з мёртвымі. Гэта падказкі, якія ўзнікаюць падчас гульні. Прынамсі, зараз непасрэдна пачынаецца ўжо і сама гульня.
Ёр, праўда, іншога больш, кажа голас. Ёр, я так разумею, гэта галоўнае боства, божаство і назва ўсяго свету, у якім разгортваецца гэтая гульня. Як цябе зваць? Так, праверка на інтэлект. КС гэта клас складанасці. 8 поспех, мы прайшлі гэтую праверку. Рагн, тваё імя Рагн. Будзем гуляць у маўчанку, будзем адказваць. Правільна. Ты адказваеш яшчэ адно пытанне з цемры. Які твой занятак? Ты мёртвы. Гэта ўжо наш целасклад нам падказвае. Мёртвы? Як можна быць мёртвым? Ты ж думаеш, праўда? Мёртвы не значыць зніклы. Ты што, бляха, паэт? Так, на ўсялякі выпадак тут зробім скриншот, каб потым пераправерыць вось гэты радок. Мёртвы не значыць зніклы. Таму што, мне падаецца, тут крыху глыбей, чым перакладзена нейрасеткай. Так, ты што, бляха, паэт? Я не хачу быць мёртвым. Не шмат хто можа, калі можаш гэта прыняць, прымі. Добра, давайте агледзімся. Гэта больш, чым цемра, гэта нішто, паўсюль вакол цябе. Прамаўчаць. Ёр, праходзіць нейкі час, перш чым гучыць наступнае пытанне. Якая твая цяперашняя мэта? Трэба высветліць, хто ўзарваў чайную. Правадырка гоблінаў. Ты ёй патрэбны. Так, чайная выбухнула? На жаль, так. Так. Выдатна. Ненавіжу чайныя, іх трэба забараніць. Адно суцэльнае гняздо злачынцаў падтрымлівае нашая сіла. Пра чайныя яшчэ паспееш паразважаць пазней, працягнуць. Трэба адказаць на пытанне твая мэта. Навошта ўсе гэтыя пытанні? Без паняцця, але ты працягвай падтрымліваць размову. Знайсці правадыра гоблінаў? Правільна? Ты ведаеш, што гэта праўда. Ні адказу, ні водгуку. Потым голас пытаецца, якія твае палітычныя погляды? Пытанне б'е па ўсёй тваёй свядомасці, прымушаючы яе закруціцца. Небольшое адступленне, якое трэба ведаць, што лор гульні і агулам, што тут адбываецца, мы прачынаемся за 5 дзён да першых дэмакратычных выбараў у гэтым свеце, і нейкім чынам мы таксама на гэтыя дэмакратычныя выбары будзем уплываць і самі будзем у іх удзельнічаць. Таму тут пытаюцца пра нашы палітычныя погляды. Гэта азгалісты, так, яны прыстойныя, магчыма. Вольныя вандроўнікі, можа, лічыць спрыт. Хоць ты не рэвалюцыянер, у нашы дні ўсё змяняецца занадта хутка. Выбары ёсць. Выбары ёсць. Ну, таксама нейкая цікавы радок, магчыма, яго трэба перагледзець. Выбары ёсць недарэчныя, магчыма, тут паглядзім. У глыбіні твайго чэрапа хаваецца факт, што табе суджана быць нацыяналістам. І гэта цябе палохае, гэты ціск. Так, каго ж мне выбраць? Я не ведаю ніводнага з гэтых слоў. Аграрыі, калі б яны яшчэ былі тут, аграрыі, цікавая партыя. Насамрэч, я не цікаўлюся палітыкай. Прывітанне ўсім, хто далучыўся ў чат. Вітаю іх у ведар. Аляксей, дарэчы, вялікі дзякуй Аляксею, таму што ён прыкладна палову з усяго таго масіва радкоў, якія ёсць у гульні, апрацаваў з дапамогай сваёй падпіскі на GPT 5.4, таму вялікі табе, Алексей, за гэта яшчэ раз дзякуй. Насамрэч, я не цікаўлюся палітыкай. Давайце, мы ж ўсё ж такі беларусы, хоць і ў фантастычным свеце, але ідэальна, ніхто не пакрыўдзіцца і ўсе цябе палюбяць. Супер. Голас згасае, гэта канец. Апошняе пытанне. Як ты памёр? Утапленне ў рацэ. Утапленне, хутчэй за ўсё, там трэба будзе перакласці як штосьці утоп, таму што утапленне гучыць так сабе. Зараз твой шанец, вырвіся. Я не мёртвы, маўчаць, пакуль цемра не скончыцца. Давайте, я не мёртвы. Я ж ўсё ж такі, целасклад у мяне 17, гэта даволі шмат.
хочется заўважыць, што стылёвенька. Гульня такая стылёвенькая. Наш гадзінчык. По кайфу. Файна робіш, брат. Так, я змяншаю гук у гульні, каб штось там даставалася вам чуць было. І пачынаюцца нашыя прыгоды ў эзотэрычным адліве. Эзотэрык эп, эзотэрык ЕББ, як я яго называю. Ну што, прачынаемся. Дзень першы, 22 сакавіка 27 ПЭ. Гэта пасляваенная эра. Здаецца, так яна назовецца. Там 27 год прыкладна таму была, скончылася вайна вялікая, і вось ідзе 27 год пасляваеннай эры. Як я пакуль што зразумеў з усёй працы з гласарыем, з лорам, тут ёсць 5 эраў усяго. Мы знаходзімся прыкладна на ўзбярэжжы, і ўзбярэжжа, чым далей ад узбярэжжа, тым яно ідзе нейкімі такімі палосамі, і там, карацей, розныя біомы, розныя царствы знаходзяцца. Царства чараты адно, ад слова чарот, адно з іх, адкуль па легендах паходзяць людзі. Вечар добры, усім вечар добры. Так, мы прачынаемся. Новы пачатак. Устаць. Цела ломіць, яно здранцвела, быццам ты спаў некалькі дзён. Гатовы да працягу твайго слаўнага квеста. Квеста, дарэчы. Пэўна, праз трэба пісаць. Так, агледзецца. Круглая каменная камера, сховішча для яблыкаў і трупаў. Дом мёртвых. Твой дом. Гэтыя груды яблыкаў, гэта Тольстад. Тут, дарэчы, перыядычна вось такія інтэрактыўныя, у дыялогах узнікаюць інтэрактыўныя спасылкі, на якія можна клікнуць і атрымаць доступ да базы ведаў. Тольстад, велізарная астраўная крэпасць, адзін з 5 раёнаў горада. Карацей, гэта пакуль што, пэўна, нам не важна. Так, праверыць свае рэчы. Якія рэчы? Рукі кідаюцца па тваім кашалі і форме. Кашалі? Не ведаю такого слова. Што за кашалі. Ты робіш глыбокі ўдых спакойна. Ногі дрыжаць, на вачах наварочваюцца слёзы. Глыбокія ўдыхі, твае рэчы, напэўна, недзе тут. Так. Квест. Ты ў выправе, каб выратаваць горад. Благаславёны Урт. Урт — гэта наша бажаство, баство. Уратаваць горад. Так, уратаваць яго са сківіц дэмакратыі. Я памятаю ўсё. Так, усё не так, але памяць у цябе цэлая. Квест табе далі учора, успомні чайная. Чайная? Ага, чайная, якая выбухнула. Лёгкая праца, справішся за дзень-два. Шанец на выкупленне. Адкупленне. Ну так, тут ідзе першым адказам жа ж адразу адкупленне. Таксама зробім скриншот, каб потым гэта ўсё павыпраўляць. І тут зноўку з'яўляецца квест. Цікава, магчыма, гэта ўжо з гласарыя пахадзіла. Карацей, трэба паглядзець, як усё ж такі правільна, праз ці праз е. 22 сакавіка амаль супала, сёння 21. Вот цуды, трэба было пачакаць да заўтра. Хто ж ведаў, што так будзе. Так, акупленне. Пачакай, што я нарабіў? Непадпарадкаванне, непастаяннасць, лёгкае адступніцтва. Атрымана досведу 5 доз. Гэтыя словы жывуць у тваім касцяным мозгу. Так, добра. Дык, каб удакладніць, мне трэба высветліць, хто ўзарваў нейкую выпадковую чайную. Рухацца далей. Больш-менш. Але ў цябе тыпу 5 дзён, каб гэта зрабіць. Так што без стрэсу.
Так, давайте скончым гэтую працу, яшчэ по цябе ўсё выдатна атрымаецца. А цяпер ідзі. Добра, але спачатку у цябе кружыцца галава. Мы страцілі адзінкі здароўя. Цяжар формы вартавых урта, гэта тыя, з каго мы паходзім, вартавыя урта, вартавыя бога урта. Цела ахоплівае тупы боль. Табе трэба лячэнне. Ты мусіш з'есці яблык. Зараз жа. Тут многа яблыкаў і трупаў. Трупы? Што халера гэта за месца? Твой чэрап расколаты, а змесціва цэлае. Вярніся з краю бездані, знайдзі суцяшэнне на шляху і ўратуй паладзіна ад ягонага вар'яцтва. Плоть табе аддзячыць. Нейкі незразумелы сказ, насамрэч, трэба паглядзець, як ён у арыгінале гучыць, таму што нейкая лухта. Калі твае характарыстыкі дастаткова высокія або нізкія, у тваёй свядомасці з'явяцца перазвоны. Яны будуць падказваць, перазвоны, я так разумею, вось гэтыя гаворкі нашых рысаў. Так, прапануюць унікальныя шляхі, давярай ім на свой страх і рызыку. Дзякуй, галасы ў маёй галаве, я пайшоў. Добра, давайте агледзімся, што ў нас тут адбываецца. Для тых, хто толькі-толькі далучыўся, кашалі тыпу, можа, вялікія клумкі ці нешта такое, або проста гаманцы так пераклала. Ну так, хутчэй за ўсё. Для тых, хто толькі-толькі далучыўся, яшчэ раз патлумачу, што гэта нейрапераклад гульні з дапамогай нейрасеткі GPT 5.4. Ужо я паспеў некалькі гадзінаў там-сям павыпраўляць, зразумела, што ёсць яшчэ што выпраўляць, і праз тыдзень прыкладна такіх вось гульнявых забегаў я збіраюся давесці яе да больш-менш нармалёвага стану. Ідэальна не будзе, я адразу кажу, што ідэальна не будзе, таму што і мой узровень беларускай не суперскі, і агулам гэта для ідэальна патрэбна нашмат больш часу. У мяне ёсць іншыя заняткі, таму давяду да нейкага больш-менш гулябельнага стану. Так, тут ёсць звычайна 3 варыянты нейкіх дзеянняў. Вось тут я назваў гэта дзеяць, па-ангельскі гэта гучыць engage, але цяжка было дзеяць, такое слово існуе ў беларускай мове, гэта і значыць, прынамсі, дзейнічаць. Таму што гэты пункт, ён звычайна адказвае і за размовы, і за нейкія дзеянні, якія ты можаш зрабіць, і за іншыя, карацей, нейкія экшаны, якія адбываюцца ў гульні, таму я назваў гэта дзеяць, хоць тут і намалёвана нібыта пагаварыць, але гэта не заўсёды так. Агледзець. Гэта труп пад коўдрай. Супер. Дробязь. Трыфл у арыгінале гучыць яно як трыфл. Вось гэта таксама даволі цяжка адаптаваць гэта на беларускую мову. Можна было б перадаць як штосьці тыпу пашарыцца па карманах, пашукаць штосьці, але там далей у гульні яшчэ сустракаюцца усялякія трыфлеры, шарамыі, магчыма, іх трэба будзе перакласці. Дарэчы, цікава. Ну, карацей, я пакуль што спыніўся на дробязі, таму што гэта заўсёды не зусім дзеянне, зразумела ж, гэта ўжо наадварот назоўнік, дробязь, падрабязіць. Ну, можа, пашарыцца было б і лепш, дарэчы. Так, дробязь, што ў нас тут ёсць? Садовы яблык і ёсць кроны. І цяпер можна паўздзейнічаць, паўзаемадзейнічаць з халодным трупам. Ты глядзіш на сінюю анучу, яна накінутая на абрысы некага. Сэр, тут нельга спаць. Няма адказу. Сэр, калі ласка, не ігнаруйце мяне. Калі хочаш пагутарыць з трупам, хоць трохі асэнсавана, я параю размова з мёртвымі. Размова з мёртвымі – гэта заклён анекраманты 3-го ўзроўню. Яго ў нас, хутчэй за ўсё, няма. Ні дыхання, ні рухаў, нічога. Зазірнуць пад анучу. Ачывідна, што так. Халодны труп. Пад анучай ты знаходзіш халодны труп чалавека. Рэдкія светлыя валасы, недагледжаная расліннасць на твары. Яго сыны сумуюць па ім і пагарджаюць ім. Пагарджаюць. Чаму? КС. Клас складанасці. Кітка нашых касцей вызначае, наколькі складанай будзе для цябе гэтая праверка. Працягваем. Калі ты выбіраеш кідок, ты кідаеш 20-граннік. Калі выпадае лік, роўны DC. DC, што такое? DC. D-клас. Defense клас. Або вышэйшы кідок паспяховы. Карацей, гэта таксама занатуем.
трэба разабрацца, што гэта за DC. Калі тут хто разумее больш-менш лепш у ДНД, то не гэта самае. Можете пісаць карцей. Так, інтэлект, агледзець яго уважлівай. 10 умераны клас, мы з гэтым можам справіцца, зразумела ж, але нам не шанцуе, агледзець не атрымаецца. Тут нешта дзіўнае, трэба прыгледзецца бліжэй, нахілецца і разгледзець бліжэй. Так. Грубыя шнары пакрываюць скуру. Яго скура ўсеяная слядамі, ці то цяжкай, ці то неасцярожнай працы. Не забудь праверыць і спіну. Так, перавярнем труп. У той момант, калі ты дакранаешся да яго, на ягоныя скуры праступаюць чорныя вены. Цябе ахоплівае адчуванне немінучай пагібелі, усё абрываецца ў жываце. А следам хваля болю. -7, адзінак здароўя. Выратавальныя кіткі ад смерці пайшлі. Мы выратаваліся. Чаму? Таму што я такі хілы. Некратычная энергія. Адпусці пракляты труп. Ага. Як толькі ты адпускаеш, боль сціхае. Цёмныя плямы на яго скуры знікаюць гэтак жа хутка, як і з'явіліся. То бок, гэты труп не просты. Штосьці з ім сапраўды не так. Працягваем. Якое жудаснае заклінанне. На гэты труп накладзена нешта злое, што па-за тваімі сіламі. Ты павольна зноў накрываеш труп. Давай не будзем пра гэта. Давай, пэўна, не будзем яго чапаць. Штосьці такое было ў арыгінале, потым зробім скриншот, пазней паглядзім. Так, яго можна абрабаваць, праўда? Ну, пэўна. Чаму б і не? Гэта было б бясчэсна. Бяры толькі тое, што патрэбна для твайго квест. Яшчэ адзін скриншот. Пагналі. Квест задання, якое выконвае гераічная асоба і або прафесійны авантурыст. Некаторыя не ўхваляюць рабаўніцтва магіл нават у гэтыя прасветленыя часы. У любым выпадку ў цябе не будзе ніякіх праблем. Ніхто не даведаецца. Ну, я яго, я так разумею, ужо паспеў абакрасці. Так, што за чартаўшчына накладзена на гэтую штуку? Што б гэта ні было, не чапай яго зноў. Я так разумею, нам не хапае інтэлекту, таму у нас мы не можам даведацца, што адбылося з гэтым трупам. Так, пайшлі, не будзем разбірацца пакуль што. Возьмем яблычак. Дробязь. Забіраема і забіраема. Гэта не тваё, праўда? Гэта што такое? Заношаны плашч. 1 спрыт, -1 харызмы. Плашч распрасцёрты на жалезнай пліце. Як толькі ты хапаеш яго, адразу адчуваеш, як вільгаць пранікае ў пальчаткі. Ён светла-блакітны і патрапаны. І калісьці ён быў тваім. Нашыўка на плашч вартавых урта. Ніз разарваны ў лахманы, але насіць яшчэ можна. Калі ласка, не трэба, гэтая ануча агідная. Ці варта мне, так, узважыць у руках, яно цяжкае. Ці варта мне гэта надзець? Харызма супраць таго, каб мы гэта надзявалі. Difficulty клас, узровень праверкі, прыкідкі, косткі. DC. Ну так, зразумела, гэта клас складанасці. Чамусьці ў гэтым месцы, значыць, дзесьці ў мяне адсутнічае пераклады, трэба будзе прабегчыся праверыць. Інтэлектам увогуле бяда, што ў нашым свеце, што там, ну так, сапраўды. Харызма супраць, вядома, табе трэба гэта надзець, спрыт за, таму што гэты плашч дае +1 спрыт і -1 харызмы. Каптур ідэальны інструмент для любога прыстойнага шэльмы і або прайдзі света. Прыстойнай шэльмы і прайдзі света. Ну і каптур тут хутчэй за ўсё ж такі мусіць быць плашч. Ну і што яно трохі сыраватае, ты мусіш гэта надзець. Я падумаю пра гэта. Ну, я шэльма, так што... Ну, шэльма, тут трэба патлумачыць, што гэта клас якраз такі з слоўнічка рэзервацыі па ДНД. Там вось гэты аналаг расейскага плут прапануюць перакладаць як шэльма. Яшчэ мне быў варыянт хітрун, але з хітруном было бы прасцей, пэўна, таму што ён мужчынскага роду, таму што
нейрасеткі, пэўна, шэльму не вельмі паважаюць. Я падумаю пра гэта, адкладзем на пазней. Ты цягнешся да свайго шыкоўнага чырвонага мяшочка захоўвання. Плашч лёгка слізгае ўнутр у экстравымерную прастору з прыемным чвяк. Кошаль захоўвання, тут мяшочак захоўвання. Тут у нас неаднароднасць, трэба дадаць у гласарый і вызначыцца кошаль ці мяшочак. Багі, колькі ж усяго можна ўпіхнуць у гэтую штуку? Так, табе вельмі пашанцавала. Падобныя магічныя прадметы могуць каштаваць звыш 10 000 крон. Вядома, гэты мяшок, тут ужо мяшок захоўвання, насамрэч не твая ўласнасць. Гэта ўласнасць дзяржавы, адносся да яго адпаведна. Стаўся, мне будзе прыемней, пэўна, гучаць. Так, заткніся, ён твой, можаш рабіць з ім што хочаш, а цяпер апранай свой плашч і абрабуй каго-небудзь, пераразмяркуй рэсурсы. Ну, добра. Экіпіроўка прадметаў часова змяняе твае характарыстыкі. Сысці. Добра, пайшліце, агледзімся. Вось тут у нас ляжыць вельмі важны лісток паперы. Лісток аркуш, пэўна. Так, давай яшчэ раз, каб гэта заскрыніць. Аркуш ці аркуш. І потым вырашым, што з гэтым рабіць. Так, дробязь. Выбарчая картка. -1 інтэлект. Прошу панства заўважыць. Выбарчая картка дае -1 інтэлект. Пацёртая выбарчая картка на імя Рагнар Хемлін. Чамусьці яна з дворфскай канторы. Дарэчы, з дворфамі таксама незразумела. У тым слоўнічку рэзервацыі я не знайшоў, як быць з дворфамі, ці дварфамі, ці карламі, як перакладала нейрасетка. Таму пакуль што пакінуў дворфы і намагаўся паўсюль пазмяняць на менавіта такую форму. І нехта адзначыў усе 5 партый у спісе. Табе трэба прынесці яе на выбарчы ўчастак у дзень выбару, калі хочаш, каб твой голас быў пачуты. Агледзець. Так, ты бярэш дрыготкай рукой на дзіва шчыльны лісток паперы. Гэта твая будучыня. Атрымалі досвед, гэта добра. Картка злёгку парваная і, відавочна, некалі была наскрозь прамочаная. На версе написано «Рёсткорд» буйнымі тлустымі літарамі. Рёсткорд азначае выбарчая картка на вытанчанай асканійскай дварфійскай. Рёсткорд. Тут праблема з тым, што я ўжо гэта памяняў. Так, не гэта. Зробім скриншот. Пэўна, такія вось назвы на іншых мовах, тыпу вось гэтай дварфійскай, трэба ўсё ж такі перадаваць лацініцай, як яны там запісаныя, а не пераводзіць у кірыліцу і адаптаваць на кірыліцы, напэўна. Напэўна, так. Яшчэ над гэтым трэба крыху памысліць. На шведскай. Ну, вось. Рёсткорд. Ну, вядома, што шведы гэта дворфы. Так, засталося 5 дзён. Як гэтая штука працуе, атрымаўшы яе ў раённай канцылярыі, табе трэба толькі паставіць галачку насупраць адной з 5 партый. Потым у дзень выбараў ты адносіш гэта на выбарчы ўчастак. Хоць у тваім выпадку давядзецца напісаць назву патрэбнай партыі ў куце разам з подпісам, таму што ты запоўніў усе клеткі як ідыёт. Супер. Абараняй гэтую картку цаной жыцця. Паглядзець спіс партый. Нацыяналіст. Нацыяналісты, напэўна. Вольны вандроўнік, вольныя вандроўнікі, рэвалюцыйная партыя. Азгалісты, рабочая партыя. Напэўна, таксама з гэтым аграрыі. Давайте зробім так, пачакаем, паглядзім, можа там яшчэ тайназнаўца. Партыя магіі. І што яшчэ? Апошняе поле нічого не кажа, сюды можна ўпісаць што заўгодна, або проста пакінуць пустым для несапраўднага голосу. Так, добра, давайте заскриншотим усе гэтыя партыі, потым знойдзем гэтыя радкі і выправім на множны лік. Так, атрымалі досвед. Клетка побач з кожнай партыяй пазначана размазанай галачкай, таму што я ідыёт, у тым ліку і апошняя пустая. Выдатна, я ўжо ведаю, за каго галасаваць. Добра. Сабралі.
Яблыкі. У нас няма здароўя, нам патрэбны яблыкі. Куча яблыкаў, супер. Дзеяць. Ты ўтаропіўся ў кучу яблыкаў. Яблыкі карысныя. Чые гэта яблыкі? Не твае. Можа, іх недзе тут вырошчваюць або ўнізе? Ім месца побач з трупамі? Не, гэта пагроза здароўю. Вядома, не, гэта агідна. Нешта падказвае табе, што не варта. Ці змагу я праесці сабе шлях праз гэтую кучу яблыкаў? Улічваючы, што целасклад у мяне ажно 17, то гэта цалкам магчыма. Ты не здольны несці такі велізарны цяжар. Гэта будзе надзвычай карысна. Праверкі характарыстык кінь D20 кубік з 20 гранямі, я так разумею, са сваімі мадыфікатарамі, каб атрымаць унікальны вынік. КС, клас складанасці, DC, difficulty class, ну так, трэба будзе пашукаць, часта залежаць ад тваіх рашэнняў, вялікіх і малых. Так, целасклад, клас складанасці 13, мы, прынамсі, павінны лёгка прайсці, пачаць есці. Пачынаем есці. 4? 9? Гэта мала. Ты глядзіш на гэты выклік са страхам у жываце. Час празраць шлях на волю. Ну, добра. У нас нічога не атрымаецца, але мы можам прыступіць. Адзінкі здароўя затое, глядзіце. Пачынаем. Першы яблык адпраўляецца ў страўнік. Пакуль усё гладка, можа, гэта будзе лёгка. З другім усё добра спачатку, потым ты адчуваеш, як нешта бурчыць. О, не. Чаму мінус? Можа, мне варта спыніцца? Не, мы будзем есці да смерці, гнілая сутнасць. І нешта цвёрдае. Я так разумею, у яблычку нам патрапіла. Ой. Ой-ой. Аейку. Ты мусіш працягваць. Ты ведаеш, што мусіш наступнае працягваць. Халера! Я тут што зараз здохну? Твой страўнік супраціўляецца тваім рукам. Пакуль ты адкусваеш яблык, ты вытрымаеш. Не смей спыняцца. Яшчэ адно і хопіць. Напэўна, мяне за гэта ўзнагародзяць. Ну добра, пагналі. Курва, маць, -2. Добра. Гэта мяжа. Пакуль ты даядаеш апошні яблык, сківіцаныя рукі трасуцца. Сківіцаныя, о боже мой, сківіцаныя рукі трасуцца. Яблычная перадазіроўка. Небяспечная штука. Такога не бывае. Ды ну. Гара яблыка так. Ты кідаеш позірк на кучу, на гару яблык, на кучу, усведамляючы, што толькі ледзь крануў паверхню гэтага гнілога яблычнага раю. Сок гнілых яблыкаў сцякае па ўнутраным баку твайго шлема. Стоп, а як ты ўвогуле гэта ясі? Ты проста запіхваеш іх знізу? Вытанчаны спосаб падсілкавацца. Твае думкі перарывае гук чагосьці лёгкага і цвёрдага, што ўпала на зямлю. Маленькі востры камень. Ён, відаць, калісьці ўпаў у кучу яблыкаў. Гэта вельмі эзатэрычны прадмет. Мы ж нешта знайшлі. Падабраць дзіўны камень. Калі ты аскепак Йора, калі ты ўзважваеш гэта ў руцэ, па ёй прабягае паколванне. Эзатэрычная. Эзатэрычная, я так разумею, гэта нейкая дрэўняя, старадаўняя магія, якая тут прысутнічала. Аскепак. Ён звязаны са струной. Гэтыя рэдкія аскепкі Йора можна выкарыстаць, каб разблакаваць праваленыя праверкі характарыстык. Звычайна праверкі разблакуюцца толькі пасля завяршэння кароткага або доўгага адпачынку. Добра, нам не атрымалася праесці наскрозь. Што тут пішуць? Ужо немагчыма паўтарыць. Спачатку прыбраць гнілыя яблыкі. Мы атрымалі нейкі дасягнення. Remove the bad apples before you chew. Ну, я, на жаль, паспеў паесці. Так, это вельмі шмат яблыкаў. Так,
Ну, зразумела, карацей, не атрымалася. Цікава ці магчыма. Буду спрабаваць кожны раз, як буду гуляць. Так, добра, давайте агледзім, хто тут у нас. Мужик выглядае нерашучым. Кішэнны крадзеж. Ну, давай, паспрабуем скрасці. Не атрымалася. Пакуль твае пальцы корпаюцца ў яго ў роце, хватка на прыгожым магічным зубе слабее. Ён сціскае сківіцы. -3 адзінкі здароўя. Ой. Ты інстынктыўна адзіраеш рукі, але ён усё роўна паспявае цябе цапнуць. Ты ў яго ў роце? Спыні корпацца ў пашчах нежыці, калі ласка. Зрабіць крок назад. Добра, не будзем больш рабіць. Давайте з ім паспрабуем пагаварыць. Ты падыходзіш да чалавека, што ледзьве брыдзе каля кучы яблыкаў. Ён не заўважае тваёй прысутнасці. Кусае цябе, а потым проста ігнаруе, якая грубасць. Ён не падазрае пра тваё існаванне. Вітаю, грамадзянін. Зазірнуўшы пад ягоны капюшон, ты заўважаеш пусты выраз на высахлым твары. Як вас завуць, пане? Ён нават не паварочваецца, каб зірнуць на цябе. Ты тут нешта задумаў, разумнік? Гэта ажыўлены труп. Пане, вы належыце да нежыці? Ён не адказвае. Добра. Я знайшоў, што ён робіць. Зомбі спрабуе расчысціць праход праз кучу яблыкаў. Ён, напэўна, займаецца гэтым ужо даўно. Так, я знайшоў гэтую выбарчую картку. Вунь там. Яна ваша? Зомбі нават не хрыпіць у твой бок. Ён проста працягвае працаваць. Павольна. Ты моцна сціскаеш выбарчую картку ў руцэ ў пальчатцы. Яна без сумневу твая. Беражы яе. Добра. Ой, колькі тут варыянцікаў. Мы можам сказаць, што ён грубы. Думаю, прагаласаваць за нацыяналістаў. Іх добры план. Мы тыпу пытаемся ў яго. У мяне няма палітычных поглядаў, так што думаю, гэтая выбарчая картка мне не патрэбная. Закрычы на зомбі. Аграрый, мы павінны галасаваць за аграрыяў. Калі не, зямлю засоляць і праклянуць. Аграрый. Добра, крычым зомбі. Мне падабаецца, як мы агітуем за аграрыяў. Пэўна, сялянская партыя гэта будзе менавіта нашая партыя на працягу гульні. Так, зомбі сапраўды паварочваецца, каб зірнуць на цябе пустымі вачыма. Прабачце, я не ведаю, што на мяне найшло, я проста вясковы хлопец. Зомбі асцярожна кладзе яшчэ адзін яблык на вяршыню кучы. У яго няма свайго меркавання, а ніякага. Палітыка, яна не ідзе на карысць тваёй душы. Мішоў, упакоіць гэтага зомбі. Сіла, так і мае быць. Нежыці не месца ў Норвіку. Норвік – гэта наш родны горад, заснаваны тваім богам пад канец берагавой вайны. Пабудаваны на некалькіх пластах старажытных руін. Берагавая вайна – гэта якраз такі тая вайна, што адбывалася на ўзбярэжжы, з канца якой прайшло 27 гадоў, і мы ў гэтай пасляваеннай эры знаходзімся. Атакаваць зомбі, чаму б і не? У нас агулам -5 чагосьці, пэўна, мы хутка памрэм. Разбярыся з гэтай агіднай пачварай. Сутыкненне – гэта пакрокавыя канфлікты, дзе кожны ўдзельнік па чарзе кідае косці і робіць дзеянні. Падчас свайго ходу ты можаш выканаць адно дзеянне з касцямі, а таксама накласці адны чары на свой выбар. Парадак хадоў вызначаецца кідком на ініцыятыву. Не дай гэтаму шаркуну цябе апярэдзіць. Кідаем спрытнасць, я думаю, што спрытнасці, спадзяюся, у нас паболей, чым у зомбі. Гэта супер. Біся! Ты хуткі, у цябе ўсё атрымаецца. Твая чарга, не шкадуй яго. Так, чаму? Не стой, не рабі першы ход. Захоўваць самавалоданне. Добра, на ўсялякі выпадак зробім скриншот. Так, можна пачакаць і паглядзець. Спрытнасць прапануе падняць сціснуты кулак і сказаць: вось, глядзі сюды, а потым хутка паспрабаваць яго падсечы, пэўна. Ну і сіла проста штурхнуць. Так як у нас целасклад гэта наша асноўная характарыстыка,
то будзем прытрымлівацца меркавання целаскладу. Ён мусіць нас выратаваць. І так, у нас поспех. Ты робіш глыбокі ўдых, сочачы за кожным рухам зомбі, ты стаіш на месцы. Марудны зомбі проста стаіць на месцы. Не, ён рэагуе, проста на гэта патрэбны час. Зомбі настроены варожа. І пачаўся другі раунд. Гэтую нячысцікавую мярзоту трэба спыніць, пакуль яна не нашкодзіла невінаватым. Уключаючы цябе, табе, мабыць, варта паспрабаваць разрадзіць сітуацыю. Проста парада. Так, харызма. 7, клас складанасці 7. Мы знясіленыя, таму дабаўляецца плюс 5, але мы захавалі спакой, таму адымаецца 4. Будзем граць за пацыфіста, нахабнага пацыфіста, але менавіта пацыфіста. Змяніць тактыку, паспрабаваць маніпуляваць ім. Атрымалася. Поспех, 20. Гэта пусты ажыўлены труп. Ён магічна звязаны падпарадкоўвацца загадам. Так што паспрабаваць аддаваць яму загады, пахваліць яго працу, спытаць у яго, як ён сябе адчувае. Я думаю, што ён кепска сябе адчувае, але давайте паспрабуем аддаць яму загады. Слухай мяне, твой гаспадар, служы мне, нежыць служка, ты сёння выдатна папрацаваў, малайчына. Спадзяюся, ты ў парадку, зомбі, не забывай час ад часу здымаць стрэс. Мне падаецца, што гэта добрая парада. Для зомбі тым больш. Зомбі, здаецца, не рэагуе. Але ж свіня. А можа, гэта проста затрымка? Не здавайся. Яго шыя рэзка паварочваецца і змарнелы твар цяпер звернуты да твайго. Зомбі моцна кусае цябе, я не зразумеў. А як жа пацыфізм, апалітычнасць, аграрыі? Працягнуць. Боль часовая. Добра, гэты зомбі зусім зляцеў з катушак. Ты ж не зрабіў нічога такога, каб яго разлаваць, праўда? Гэтаму надышоў канец. Пэўна, мірнага рашэння ў гэтай сітуацыі не будзе, прыйдзецца ўсё ж такі скарыстацца харызмай. Яна яшчэ ёсць, ты ўсё яшчэ можаш перахапіць кантроль. Прыкінься яго гаспадаром. Ой, адзін гэта неяк вельмі кепска. Ты гатовы высвабадзіць сваю сілу панавання і ператвары гэтае стварэнне ў свайго паслухмянага слугу. Укленчыць? Што? Не! Калі ласка, не крыўдзіце мяне! Што ты робіш? Спыніся! Заскуліць. Я больш не хачу біцца! Зомбі навісае над табой нерухомы. Падобна, гэта працуе. Нічога табе гэта не дасць, але ты хаця б жывы. Выдатна. Ты заўсёды можаш паспрабаваць зноў, або проста пакінь зомбі ў спакоі. Не варта, я лічу, больш яго турбаваць. Мы ўкленчылі перад зомбі на калені, зганьбіліся максімальна, ідзем па лесвіцы наверх. Я так разумею, мы за яго не пройдзем. Канешне, калі б можна было пабіцца, але гэта, пэўна, ужо шанец змарнаваны. Гэта правал, натуральны правал. Логава Віскіна, верхні Тольстад. Добрай раніцы, клірык. Добра, зараз мы з тобой пагаворым. Грыбы, напэўна, ядомыя. Бярэм. Экстракт свампа нейкі. Добра, у нас ёсць. Што-то яшчэ можна пашарыцца. Гледзець. Пусты гаршчок. Зазірнуўшы ўнутр, ты выяўляеш, што гаршчок пусты. У большасці дзіўныя травы або попел, у гэтым нічога. Гаршчок нядаўна апаражнілі, на дне яшчэ відаць рэшткі пылу. Ёсць страх. Табе трэба стаць мацнейшым. Чаму? Пакінуць гаршчок у спакою. Мы баімся нават пустога гаршка. Дарэчы, як гаршок па-беларуску? Мне штосьці падаецца, што магчыма і неправільна. Гаршчок. Ёсць? Гаршчок. Нема. Гаршчок. Ёсць. Дзякуй Богу. Пагналі. Гаршчок. Гліна не пасудзена са звужаным дном. Все добра. Вяртаемся. Так. Пагаворам. Глядзіце-ка. Пэўна, гадзінічак. І, магчыма, нават мой.
Эзотэрычны кішэнны гадзіннік плюс 1 інтэлект, перавага ў эзотэрычных падзеях. Добра, слухайце, мы ўжо там шмат усялякага набралі, давайте паглядзім, што з гэтага можна скарыстаць. Па-першае, гадзіннік плюс 1 інтэлект, гэта заўсёды добра. Куды гэта можна пакласці? Сюды? Нельга. У зброю таксама нельга, зразумела, значыць, хутчэй за ўсё сюды. Так, гэта нейкія грыбы, плюс 3 АЗ, дарэчы. Давайте скарыстаемся грыбамі. Я так разумею, што здароўе наше асабліва высока не адновіцца. Ну, добра. Так, кроны урта, яблычкі выкарыстаць 1, і гэта, здаецца, максімум. У нас знясіленне, і мы ўжо ўшэй не падымемся. Пэўна, дзесьці трэба нам нейкі адпачынак зрабіць ці штосьці падобнае. Так, грошы, мантыя, плюс 1 спрыт, мінус 1 харызма. Я лічу, што харызма нам не патрэбна. Але ж які ён брудны, матка боска. Так, мінус 1 інтэлект, гэта не тое. Все, больш нам тут нічога не трэба. Адзінкі здароўя 5, максімум 11. Так, адлюстраванне твоей сілы, волі і здароўя. Пры нулі ты губляеш прытомнасць, кіткі на ратаванне ад смерці, пакуль ты або не устанеш з знясіленнем, або не памрэш. Кожны ўзровень знясілення зніжае твае максімальныя адзінкі здароўя на 10%. HP, ХП, дарэчы, ХП, гэта АЗ мусіць быць. Пачынаюцца з 8 плюс мадыфікатор ЦЛС. Целасклад. Кожны дадатковы ўзровень дадае 5 плюс мадыфікатор целаскладу. Добра. Зразумела. Ну, добра, давайте з табой таксама пагаворым, хто ты такі. Віскін мясцовы трунар. Трунар ці трунар. І мы можам цябе агледзець. Для гэтага нам спатрэбіцца інтэлект. І у нас яго на 11 атрымалася выкінуць. Інтэлекту, я так разумею, 0 там паказала, таму што гэта тое, калі б мы валодалі інтэлектам, то у нас быў бы нейкі плюс. Пэўна, плюс 5 да ўсіх кіткоў нашага кубіка. Так, хто такі Віскін? Бледны мужчына возіцца з трупамі ў падвале, тыповы гарадскі падрадчык-фрылансер. Чаму б і не? Ты памятаеш, што чуў пра гэтага чалавека. Ён быў стаматолагам і хірургам. Ну, а астатнія, вось тут КС, клас складанасці, яны зашыфраваныя засталіся, то бок калі б мы на 15 выкінулі, то разблакавалі б гэтую, калі б на 20 яшчэ ніжэй. Так, што-небудзь у цябе можна скрасці? І чалавек, не ствараць праблем. Давай возьмем. Тут написано, што гэта кішэнны крадзеж і клас складанасці 15. І праверка на спрытнасць, а тут просто зачараванне асобы. Я запомніў нейкі заклён. Запомнены, дарэчы, гучала так сабе. Кніга заклёнаў. Падрыхтаванае заклінанне, інвентар, пошукі. Добра, з гэтым пазней разбярэмся. Давайте дзеяць. Бледны чалавек сядзіць, згорбіўшыся над стосам бланкаў. Ён увесь час у працы, яго аловак павольна запаўняе радок за радком. На верхнім аркушы ты бачыш эмблему змея. Вялікі акунь. Гэта афіцыйныя дакументы горада. Так, вялікі акунь гэта драконападобная марская істота, што водзіцца ўздоўж ракі Торна. Вядома, што урт прыручаў гэтых стварэнняў, і ўрэшце вялікі акунь стаў сімвалам яго вялікага горада. Добра. Прачнуўся і ўжо на нагах, значыць, цудоўна. Смерць. Гэта смерць. Я Віскін, мясцовы прадпрымальнік і ўладальнік гэтай усыпальніцы. Падобна табе тут не зусім месца, але калі я магу чымсьці дапамагчы, клірык проста дай ведаць. Клірык гэта мы. Слуга Бога, глыбока адданы і духоўна звязаны з ім. Звычайна гэта боскі заклінальнік, надзелены сілай праз сваё бажаство. Так, ён усміхаецца табе. Агледзім пакой. Кнігі і склянкі, раскіданыя па круглым пакоі, тут цьмянае асвятленне і сыра, тут некалькі трупаў. Прама тут ляжаць. У мяне шмат пытанняў. Цалкам зразумела.
Баюся сказаць, ты перажыў нямалыя ўзрушэнні, клірык. Узрушэнні. Добра, зробім скриншот, паглядзім, як это лепш адаптаваць. Я памёр, так? Тыя рыбакі, што цябе сюды прынеслі, пэўна ж так і думалі. Вочы працоўных людзей не падманваюць. Не тое, каб я іх вінаваціў, ты быў далёка не ў найлепшым стане. Яны вылавілі цябе сеткай, верыш ты ці не. Якая дзіўная гісторыя. Працягвай задаваць пытанні, яму падабаецца гук твайго голасу. Чаму ён што? Любіць клірыкаў? Клірыкалюб? Хто былі гэтыя рыбакі, дзе мне іх знайсці? Ён абдумвае твоё пытанне, на жаль, імёнаў я не пытаў. Але, магчыма, Ватерлейн гэта толькі здагадка. Ватерлейн – найбуйнейшы гандлёвы порт Норвіка, размешчаны ў велізарным тунэлі, што пранізвае цэнтр Тольстада. Так званы цуд дварфійскай інжынерыі. І менавіта з-за яго столькі людзей дабіраюцца ў Тольстад па шматлікіх мастах. Лічыцца адным з вялікіх рукатворных цудаў свету. Або там, або ў мясцовай таверне. Спадзяюся, ты іх знойдзеш. Так, як я апынуўся ў рацэ, ён хутчэй за ўсё не ведае. Дык значыць, я жывы, бледны чалавек на імгненне спыняецца. Ён аглядае цябе з ног да галавы. Так, мяркую, што так. Жывы, калісьці мёртвы. У мяне ёсць яшчэ пытанне. Здаецца, няўжо? Мудрасць. 34. Боскі, боская, дарэчы, боская складанасць. Ці боскі клас складанасць, боская складанасць. Добра, пэўна, зараз можна гэта пакінуць, пакуль што так, як ёсць. Вампір, вупыр, 100%. Ну, ён выглядае такі бледны, з трупамі возіцца, і фрызура ў яго выключна вампірская. Мудрасць мы пакуль што не будзем задзейнічаць. Ну, я 34 трэба выкінуць, ну, гэта немагчыма. У мяне кубік на 20 максімум. Ну, хаця, здаецца, па правілах ДНД, калі я не памыляюся, можете мяне паправіць, што там, калі выкідваеш 20-ку, то любыя праверкі праходзіш. Это завецца натуральнай 20-кай. І ў той жа момант, калі выкідваеш 1-ку, то ўсё правальваецца. Нават калі і патрэбная была толькі 1-ка, здаецца так. Гэта працуе. Магу памыляцца, таму што дакладна у гэтым так добра не разбіраюся. Так. У цябе ў падвале зомбі. О, як міла. Это не адпаведная рэакцыя. Нежыць, проста ўнізе. Я разумею. Мы цесна звязаныя з ніжнім горадам. Нежыць, здаецца, блукае куды захоча. Тым не менш, мне давядзецца абмеркаваць гэта з пані Шалфей. Я плачу добрыя кроны за абарону ПМП. ПМП – гэта абрэвіатура плямёны... Штось там паўмаста, плямёны нейкія. Карацей, зараз не ўспомню, трэба глядзець у гласарый. О, значыць, гэта ўсё проста непаразуменне. Добра. Пачакай, не, я табе насамрэч не веру. Угу. Ну, давайце вось гэты падкрэслены варыянт. Што ты маеш на ўвазе, клірык? Ты злачынец, які хавае зомбі-работнікаў, ты мусіш быць пакараны, прыгатавацца да атакі. Не думаю, што мы ў тым стане з кімсьці зараз ваяваць. Гэты зомбі відавочна працуе на цябе, гэта незаконна. Ты тут вытвараеш, давай пра незаконна ляпнем, мы ж клірык. Я вельмі прашу прабачэння, што паставіў цябе ў такое становішча, гэта мая халатнасць прывяла да таго, што гэтая нежыць пранікла ў вежу. Я паклапачуся пра ўзмацненне аховы ў будучыні. Не, ты... Ост. Сёння ўвечары мы правядзём поўную зачыстку падвала. Рыхтуйся. Кобальт пранізліва ўскрыквае. Так, гаспадар. Я таксама паклапачуся, каб паведаміць пра гэта і ПМП, і апалчэнню. Ты тут яўна муціш нешта цёмнае, таму... Так, я спрабую сказаць, што табе трэба заплаціць за свае... Ну, давайте так. Вядома, я абавязкова запрашу дбайную праверку ад ГБШ. Гэта гільдзія барацьбы са шкоднікамі і ГБШ. Калі ў маіх справах тут ёсць нешта непрыстойнае, гэта будзе раскрыта і выяўлена.
Вялікі дзякую вам за вашу службу, клірык, менавіта дзякуючы такім вялікім людзям, як вы, горад яшчэ стаіць. Упэўнены, добрае слова вашаму патрыярху таксама забяспечыць нейкае павышэнне, асабліва з улікам гэтай цудоўнай працы, якую вы робіце з чайнай. Гэтай... Так, прымусіць яго замаўчаць, сілай немагчыма, харызма таксама немагчыма, просто... Ну, харызма 21, сила 24, не, просто дупа. Перадумаць. Так, мудрасць, чаму такія жорсткія праверкі? 34. Ну, давайте паспрабуем. 12. Ну, гэта далёка не 34. Ты прыкладна 2 хвіліны упарта глядзіш на бледнага чалавека, які працягвае працаваць са сваімі дакументамі. Урэшце ты адчуваеш, што за храс у сваіх думках. Не хачу намякаць, што ведаю больш за дастойнага члена вартавых урта, мой добры клірык, аднак у такі дзень у цябе, напэўна, ёсць справы важнейшыя. Ён мае рацыю, можа, ты зможаш вярнуцца да гэтага пазней. Некаторыя праверкі костак блакуюцца пасля правалу, і іх можна будзе паўтарыць пазней. Ну, зразумела. Ой. Гэтыя праверкі адкрываюцца падчас доўгага або кароткага адпачынку, або пры марнаванні аскепкаў Йора. Марнаванні аскепкаў Йора. Выкарыстанне, пэўна, тут лепш падышло бы. Але кідок з надта высокім КС, напэўна, варта знізіць, перш чым спрабаваць зноў. Ну так, на 34 ісці складана. Жадаю удачы ў тваіх пачынаннях. Перш чым ты пойдзеш, не забудзься забраць усе свае рэчы. Ён хутка аглядае цябе сваімі мёртвымі вачыма. Занадта хутка, нібыта ён спрабуе не выдаць сваёй зацікаўленасці. Дзіўна. Так, рэчы... Пры мне была якая-небудзь зброя? Баюся нічога, мусіць усё ляжыць на дне ракі Торна. Ну, зразумела. У гэтым горадзе табе не патрэбна зброя, табе трэба сэрца. Так, якія рэчы? Даволі шмат. Ён кажа, твая форма, твой плашч, я яго ўжо апрануў, а яшчэ картка для галасавання, я яе ўжо знайшоў. Незвычайная выбарчая картка, на ёй былі адзначаны ўсе партыі. Мяркую, гэта твая. Ну, ён, пэўна, так сама разумее, што я ідыёт. Так, прабач, я не рашучы. Ну так, будзем шчырымі. Бледны чалавек ігнаруе твой каментар. Я папрасіў Осты раскласці ацалелыя старонкі тваёй чарадзейнай кнігі на прасушку. Вунь там, кажа ён і паказвае праз залу. Затым ён глядзіць у кут свайго стала, адкуль ты ўзяў кішэнны гадзіннік. Гэта наш гадзіннік, калі што я яго бачыў на пачатку гульні, таму гэта не крадзеж. Заўважаю, гэта не крадзеж. Добра, эзатэрычны кішэнны гадзіннік вельмі карысны, клірык, трымае яго пры сабе. Акрамя гэтага, ўсё павінна быць добра. Ага, пайду трохі паквэстаю. Бледны чалавек паварочваецца да цябе і ўсміхаецца. Калі б толькі кожны дзяржаўны служачы быў такі ж адданы, як ты, клірык. Ён кідае на цябе строгі позірк. Поспехаў у тваім расследаванні. Яго словы прапальваюць дзірку ў тваім сэрцы. Ідзі, зараз. Даследуючы горад, ты можаш рухацца хутчэй, калі пабяжыш. Для гэтага або абстрыкніце двойчы, або ўтрымлівайце шыфт левы трыгер. Можна гуляць з геймпадам? Зараз праверым, ці ёсць такая опцыя. Штосьці ёсць, але куды яно ўсё паляцела? Можа так нават будзе зручней. Ну, дарэчы, чырвонае вока урта. Йор пакінуў свой след па ўсіх палосах. Сёння гэта універсальны знак магіі, па ўсіх палосах. Ой, скриншоты можна рабіць з геймпада. Гэта супер. Так, там трупы, тут нейкі хрен з арбалетам. Так, агледзець хрэна з арбалетам. 10, няшмат. Трэба адпачыць, перш чым гэта рабіць. Можа, заўтра? Што заўтра?
Што яго можна скрасці? Неяк дзіўна ўсё пачало працаваць. Так, чакай. Дробязь. Ну неяк з геймпадам. Так, кішэны крадзеж, ну гэта нам нерэальна. Так, давайте паговорым з гэтай малпай змяёй. Варушачы маленькімі кіпцюрастымі лапкамі, кабольд сочыць за кожным тваім рухам халоднымі, неміргучымі жоўтымі вачыма. Гаспадар сказаць, ты паводзь сябе добра. Ты мне не указваеш. Толькі што указаў. Справядліва. Так. Ты мілашка. Кобальд, кабольд. Кобальд. Так. Давайте-ка заглянем. Кобальд. Так, кабольд. Дамавік у міфалогіі Паўночнай Еўропы. На дамавіка кабольд. Кобальд. Кобальд. Так, 26-й год. Граматычная база Інстытута мовазнаўства на НРБ. Кобальд. А тут кабольд. Таксама граматычная база 26-й год. Актуальны правапіс. Карацей, можна і так, пэўна, трэба вызначыцца, як правільна. Кобальд ці кабольд. Ну, сам не ведаю. Можна і так, і сяк. Трэба толькі ў гульні, пэўна, зрабіць аднолькава, карацей, прабегчыся па ўсім згадванням кобальда. Давайте скриншотам гэта сабе пазначым. Скриншотам гэта сабе пазначым і пасля паспрабуем з гэтым разабрацца. Так, кобальд свідруе цябе позіркам. Свідраваць, зразумела ж, позіркам у адказ. Вашы позіркі сустракаюцца нерухома, пільна. Працягваць свідраваць. Кобальд не рухаецца. Свідраваць яшчэ. Ага, вы пяліцеся адзін на аднаго. Свідраваць позіркам. Вочы сустракаюцца з вачыма. Свідраваць. Ты глядзіш у жоўтыя вочы кабольда. Глядзець злосна ці люта. Глядзіць пільна. Нахіліцца да суровага твару кабольда. Палохаючая сіла проста шалёная. Кобальд сустракае твой позірк і працягвае яго трымаць. Не думаю, што я атрымаю з гэтага штосьці яшчэ. Карацей, мы прайгралі. Шкада. У мяне ёсць да цябе некалькі пытанняў. Ты хто? Я Ост. Я начальнік аховы ва усыпальніцы. Моцны малы, амаль нерухомы. Так, як ты атрымаў гэтую халтурку? Ну, добра, давай. Не халтурка, а што тады? Я адданы слуга, дзеля гаспадара. Дык ты раб. Не раб. А твой гаспадар гэта гаспадар Віскін. І ён табой валодае. Не валодаць, служыць. Ладно, не раб, просто слуга, яму плацяць, гучыць законна. Законна, суперзаконна. Можна пазычыць твой арбалет. Чаму б не? Чалавек жартуе? Так, чалавек. Высокі і прыгожы, як і ты сам. Вядомы як шкоднік узбярэжжа. Сярод тых, хто менш схільны плодзіцца, як трусы плодзіцца. Як трусы. Ну, я так разумею, добра, давай пазначым скриншотам, пасля з гэтым разбярэмся. Узбярэжжа. Гэта таксама вядомае як царства Йора, гэта паласа зямлі, падзелены на 8 паясоў. Чым далей углыб сушы ты ідзеш, тым бліжэй да бясконцых пустэчаў. Мяркуецца, што яно мае форму кольца, ці пярсцёнка кальца? Кольцо. Я ўжо любыя словы пачынаю ставіць пад сумнеў, таму што не ўпэўнены ў сваім веданні беларускай мовы. Так, або паўсферы, мяркуючы па выгіне гарызонту. Добра. Так, мы
хацелі ў яго арбалет пазычыць, ты атрымаеш з гэтага больш карысці, чым гэтае нікчэмнае стварэнне. Проста забяры гэта. Кобальт фыркае: ідзі прэч. Не спускай гэта з рук, проста забяры арбалет. Гэта было не пытанне, гэта было патрабаванне. Так, добра. Проста забраць арбалет. Ты бачыш, як кабольд пільна глядзіць на цябе, калі ты набліжаешся. Нават не думай, кажа ён, свідруючы позіркам. Узяць. Узяць, пэўна, схапіць. Лепш гучала б. Таксама зробім скриншот. Пачаць сутычку. Ты глядзіш на арбалет такім позіркам, які можа азначаць толькі адно. Ост адхінаецца. Не. Дрэнны клірык. Так, праверка спрытнасці, кінуць ініцыятыву. Ну, добра, давайте паспрабуем хоць кагосьці перамагчы. Зомбі ў нас нічога не атрымалася, можа, хоць з гэтым кобальдам. Кобальд ужо на пагатове, калі ты цягнешся наперад. Паехалі. Ты хапаеш арбалет. Так, перамагчы гэтага маленькага зялёнага. Ты справішся, ты ходзіш першым. Твая чарга дзейнічаць, што ты будзеш рабіць? І ветліва папрасіць яго адпусціць. Укладзі ўсе сілы ў апошні фінішар. Ну, ты справішся. Так. Сіла 18, пагрозлівы, у нас такога ўзроўня няма. Харызма, спрыт, расхістаць скрыню, на якой ён сядзіць. Ветліва папрасіць яго адпусціць. Не, гэта не варыянт. Халера, з-за таго, што я знясілены, у мяне ёсць штраф плюс 6 да складанасці. У мяне спрыт, здаецца, штосьці каля дзясяткі. І гэта малавата. О, 16. Поспех. Супер. Ты спрабуеш хутка лягнуць наперад і трапляеш па скрыні. Лягнуць. Ён зрушыўся, хоць бы крышачку. Па скрыні ён зрушыўся, ці яна зрушылася. Так, давайте пакінем. Кобальд ахае. Падобна гэтае дзеянне выбіла кабольда з раўнавагі. Яго хватка на арбалеце, здаецца, аслабела. Трохі. Кобальд спрабуе раздрапаць табе рукі. Адпусці, кароваёб! Чаму? Не ведаю. Але ось такая абраза. Ён знатна трапляе. Мінус 2 адзінкі здароўя. Нібы нічога. Ён мой! Напружанне нарастае, кроў пульсуе, будь напагатове. Баліць, трэба пратрымацца. Клірык стаять, я загадваць, стаять. Так, ну мы будем, зразумела, що ціласклад тут укладвацца, інтэлекту нам тут ніяк не дапаможа, і мы ператварым гэта ў спаборніцтва на вынослівасць. Во, 24, супер. Патроху ўзмацняючы ціск цягам некалькіх секунд, ты нарэшце бачыш напружанне на твары кабольда. Яму не вытрымаць тваёй жалезнай хваткі. Ты не атрымаць арбалет. Яшчэ больш раз'юшаны гэтым разам кабольд спрабуе цяпнуць цябе сваёй пашчай. Халера, я так здохну. Але неяк добра выкідваю. Відаць, таму што ў мяне добры целасклад, я вельмі добра трымаюся ва ўсіх такіх праверках на кітках на ратаванне ад смерці. Ён упіваецца зубамі ў твою руку, тра-та-та, ну, скаціна, канешне. Фу, на смак як карова. Штосьці ў яго з каровамі нячыста. Напружанне нарастае, кроў пульсуе, будь напагатове. Гэта твой апошні шанец, ты гэта адчуваеш. Кобальд робіць ход, зрабі што-небудзь. Так, сіла вырваць, можа мы з ім можам проста пагаварыць. Так, мы пнули скрыню, у нас ёсць перавага. Давайте паспрабуем кінуць сілу. Магчыма, нам пашанцуе. Нам не пашанцавала. Ты робіш глыбокі ўдых. Паветра смакуе паразай, калі твая хватка на арбалеце слабе. Паветра смакуе паразай. Добра, потым з гэтым разбіраемся. Ты адкідвайся назад, пераможаны. Халера, мы полностью нейкія абасраныя. Як звычайна. Інтэлект не дасць схлусіць, сапраўды, гэта уваходзіць у нейкую чараду паразаў. Кобальд фыркае і прыціскае да сябе сваю каштоўную зброю.
паўторы гэта і будзеш мёртвы. Тут зразумела ж памылка, паўтары гэта падняцца са свайго правальнага стану. Ты робіш гэта, ты падымаешся са свайго правальнага стану. Дзіўныя сказы. Кобальт самазадаволена глядзіць на цябе з абыякавым выразам твару. Прабачыцца ці проста сысці? Не, мы не прабачаемся. Мы обосрались, але мы не будем прабачацца. Нічога не сказаць, сысці. О! Незамкнёны куфар, поўны дзіўных камянёў. Ну-ка, забірайма. Ніхто нам нічога не сказаў. Добра, давайте паглядзім, што тут за ксёнчкі. Глядзець, адкрыты дапаможнік пазітрычнай геаметрыі. Ты гэта ўжо ведаеш. Забраць яго магу з сабой. Не, тут ёсць нейкія духмянасці. Што нам даюць духмянасці? Так, а як паглядзець? Ось так. Духмянасці, фіміям, спецыі і травы, што лёгка спаліць. Можна выкарыстоўваць для аднаўлення слотаў заклёнаў першага ўзроўню. Ну, гэта нам пакуль што не патрэбна. Так, што ў нас тут? Я ўжо гэта глядзеў. Я магу яго нейкім чынам... Пазаронка рассыпаны вытанчаныя рукапісныя літары, хоць сімвалы здаюцца чытальнымі, ты не разумееш гэтай мовы. De verbis draconum ars occulta. Імя аўтара, відаць, Кайлум де міноры Кайлум. Мне трэба здабыць разуменне моў, я так разумею, гэта нейкае заклінанне. Ну, без яго мы нічога не прачытаем. Так, што ў нас тут? Гэта што? Разбураны малітоўнік. Кніга сапсаваная, большасць старонак, хоць цяпер і сухія, былі наскрозь прамочаны. Толькі некалькі старонак размоклага бракенскага папірусу можна прачытаць. Падобна яны змяшчаюць нейкія нерасшыфроўныя сімвалы. Асканійскае пісьмо самага прымітыўнага кшталту. Пачакай, не, хтосьці пастараўся высушыць гэта як толькі змог. Не, у імя Урта. Што ў імя Урта? Гэта твой малітоўнік. Столькі гадзін змарнавана. Прыйшлося б наноў пераплесці ўсё. Кніга сапсаваная. Гэта будзе каштаваць цэлы скарб. Кніга спеваў здольная вытрымаць вільготнасць, але не падводныя вандроўкі. Табе след было больш асцярожна ахоўваць спевы Урта. Якая ганьба? Згодны. Малітоўнік мы падабралі, я так разумею, што ён нам асабліва нічым не дапаможа, таму што -3 інтэлекта. Зразумела, можна зрабіць сябе яшчэ тупейшым, таму што у нас ёсць і выбарная картка, выбарчая картка, і малітоўнік. Можна атупець проста да легендарнага стану. Так, тут у нас твой лёс калі-небудзь. Пэўна, мы таксама будзем калісьці тут. Так, забіраем грошы, забіраем духмянасці. Тут мы забралі, тут мы нічога ўжо не можам зрабіць. Тут мы таксама... Вось тут яшчэ нешта ёсць. Паднос са старым фіміямам. Сёе-тое яшчэ прыдатнае. Забірайма. Каменная пліта спраектавана так, каб слізгаць па жалезных бэльках. Цікава. Добра, ідзем далей да выйсця. Пах солі. Чамусьці пахне соллю. Так, добра, колькі мы ўжо хвілінаў тут знаходзімся, прыкладна доўжыцца 1,5 гадзінкі. Добра, яшчэ давайте агледзімся крыху тут, магчыма, яшчэ 1-2 дыялогі правядзём, і я ўжо буду адключацца і сходзіць кудысьці сваімі справамі займацца. Так, тут дзейнічае эзотэрычны эфект, які не прапускае дажджавую ваду. Добра. Гномы. Пайшлі адразу размаўляць. Пажылы дворф выпінае грудзі, калі ты падыходзіш. Шыкоўны шлем, гараджанін. Ён гаворыць коротка і ціха, быццам баіцца, што яго словы насамрэч нехта пачуе. Дворф за яго спінай смяецца. Пастаяў за сябе. Пастаяў, пэўна, пастаяць за сябе маецца на ўвазе. Дрэнная ідэя, яны б цябе размазалі ў бойцы. Дзякуй, мне гэта падарыла мама. Ты з мяне кпіш, Карла. Гэта я ўжо, здаецца, выправіў, але яшчэ не заліў гэтую версію перакладу з выпраўленымі дворфамі. Не заліў яшчэ куды след. Так, дзякуй, мне гэта мама падарыла
цалкам добры варыянт. О, гэта праўда. Цудоўны шлем, у яе добры густ. Уставіцца на карліка. Ён азіраецца. Уставіцца на дворфа яшчэ пільней. Дворф кідае позірк на свайго начальніка. Дык ты прыйшоў пагаварыць? Уставіцца на яго, павольна нахіляючы галаву на бок. Табе варта, заікаецца ён і паказвае на каржакаватага дворфа на сцэне. Пагавары з ім. Кіўнуць. Здаецца, я гэта выпраўляў ужо. Халера, трэба заліць апошні актуальны пераклад. Добра, давайте яшчэ прабяжымся, просто паглядзім, дзе тут, як тут усё навокал выглядае. Орк назірае за табой з вялікай цікаўнасцю. О, тут нейкая ёсць прыхаванае птушынае гняздо, асканійскія чайкі, можа. Ну, давай паспрабуем. Ты бачыш птушынае гняздо, што прыстроілася на краі каменнай пліты, якая выступае. У ім некалькі яек, і ты таксама заўважаеш унізе нешта бліскучае, здаецца, без аховы. Толькі не лезь туды, чувак, ты памрэш. Тыпу, дакладна. Гучыць цікава, але трэба крыху рэдактуры на гэтую рэпліку спрыта. Мне вельмі хочацца вылезці туды і паспрабаваць. Абавязкова. Целасклад кажа, не. Ну давай, усяго трошкі вострых адчуванняў. Перасіль сябе, нягледзячы на буркатанне ў жываце. Не, ты памрэш. Я ўжо раз зваліўся ў раку, чаму б не двойчы? Ад адной думкі пра падзенне на тыя чырвоныя камяні унутры ўсё скручвае. Спыніся, ты нічога з гэтага не атрымаеш. Нічога? Ну, гэта проста няпраўда. Твая задача самазахавання. Гэта не яно. З грашыма самазахавання нашмат прасцейшае. Трэба крыху рызыкнуць, каб шмат атрымаць. Тут няма чаго атрымаць, акрамя яшчэ адной смерці. Сумна, да жаху сумна. Лепш не варта. Бачыце, я праваліў праверку на спрыт. Тут быў клас складанасці 14 і, карацей, я не магу, нават калі я хачу, але я не магу гэта зрабіць. На жаль, нам прыйдзецца адступіць назад. Гэта дазволіць табе жыць. Магчыма, калі б я змог ад гэтага знясілення пазбавіцца, у мяне б зніклі некаторыя кепскія, карацей, перастань перагінацца праз край. Кепскія эфекты, якія накладваюцца у гэтай гульні, за таго, што я такі зусім кволы, пабіты. Мне падабаецца вось гэты такі крыху нейкі маляваны стыль гульні. Так, што у нас тут? П'яны сфінкс адчыняецца А18. У нас, здаецца, колькі? 9 гадзін ранку. Не, яшчэ нам рана. П'яны сфінкс. Падымемся сюды вышэй. Пілар-кіоск. Пілар. О, сметніца. У асноўным забітая старымі зінамі. Я так разумею, магазинамі. Просто зінамі. Старыя зіны, гэта... Зінам бы гэта не спадабалася. Добра, ідзем шукаць, што там ёсць цікавага ў сметніцы. Пачастунак з кардамонам. Кардамон гэта цынамон, не? Ты лезеш у сметніцу і выцягваеш больш-менш цэлае кардамонавае пірожнае. Не трэба, кажа целасклад. Ты ж не толькі, што ты гэта... Давай праснім сітуацыю. Ты апынаешся на слупавай дарозе, бачыш у сметніцы кардамонавую ласунак харцей. Неабходна выпраўленне гэтаму сказу. Яно праляжала там багі ведаюць колькі, і ты думаеш сабе, што за чартаўшчына, проста перакушу са смецця. Так, трэба знайсці апраўданне, каб есці смецце. Яно было ў смецці? Над краем, побач. Над краем хай будзе. О, так, ты ў гэтым упэўнены, прыяцель. Вядома, клянуся.
і ты не засоваў усю руку па самае плячо ў сметніцу, яно парыла нібы анёл. Цудоўна. О багі, ратуйце мяне, смеццеед. Так, я не ведаю, мне першая падабаецца і другая. Нібы, ну, першая, яно цудоўнейшая. Нібы анёл парыла. Сапраўдны цуд. Я калі-небудзь ачуняю пасля гэта так. Пайсці атрымаць асалоду ад смачнага кардэмумнага ласунку. Божа мой, што тут? Тут вельмі жорсткі пераклад. Так. Вось ён. Плюс 5 адзінак здароўя. Традыцыйны рунарускі печаны хлеб. Ён вядома па ўсім узбярэжжы, а калі не, то павінен быць, то мусіць быць. Добра, зараз мы яго не будзем выкарыстоўваць, таму што ў нас усё кепска са здароўем. Трэба зразумець, як тут пахіліцца. Вось гэтае знясіленне накладзенае -7, якое у нас зараз ёсць, з ім разабрацца, і потым ужо працягваць па-сур'ёзнаму есці са сметніцы і, у прынцыпе, займацца перакладам. Дарэчы, я ці заскрыншоціў апошнія дыялогі каля сметніцы ці не, невядома. Ну, ва ўсялякім разе, дзякую вам вялікі за ўвагу, што прыйшлі на гэта паглядзець. Працягваецца праца над гэтым чым? Над перакладам. Карацей, спадзяюся, што праз тыдзень змагу выпусціць ужо якую-небудзь больш-менш прыстойную версію, дзе можна будзе ў гэта гуляць і не хапацца рукой за галаву, рукой за свой твар. Таму сачыце за анонсамі дзесьці ў тэлеграм-канале. Спасылкі на яго нідзе няма, я так думаю, што вы ўсе і так прыйшлі з гэтага тэлеграм-канала. Таму яшчэ раз дзякуй. Пабачымся з вамі калі-небудзь наступным разам. Бывайце. Усё на гэтым. Вось, так і закончым. Чау, какао.